У той час пачуў тэтрарх Ірад погалас пра Ісуса. Дык гаварыў ён слугам сваім: «Гэта Ян Хрысціцель, ён уваскрос з мёртвых, і таму праз яго творацца цуды». Бо Ірад узяў Яна і звязаў яго і пасадзіў у вязніцу дзеля Ірадыяды, жонкі Піліпа, брата свайго. Бо Ян казаў яму: «Нельга табе мець яе». І ён хацеў забіць яго, але баяўся народа, бо лічылі яго прарокам. Але ў дзень нараджэння Ірада дачка Ірадыяды скакала ў прысутнасці ўсіх і спадабалася Іраду. Дык пад прысягай ён абяцаў ёй даць, што толькі ад яго запатрабуе. Яна, падвучаная маці сваёй, сказала яму: «Дай мне на блюдзе галаву Яна Хрысціцеля». Цар засмуткаваў, але дзеля прысягі ды дзеля тых, што разам узлягалі, загадаў, каб далі. І паслаў адсячы Яну галаву ў вязніцы. Потым прынеслі яго галаву на блюдзе і далі дзяўчыне, а яна занесла яе маці сваёй. А вучні яго, прыступіўшы, узялі цела і пахавалі яго, і прыйшоўшы, расказалі пра гэта Ісусу. Калі Ісус пачуў пра гэта, ён адплыў адтуль на лодцы ў пустыннае месца адзін. І калі пачулі, многія людзі пайшлі за ім следам пехатою з гарадоў. І выйшаўшы, убачыў вялікі натоўп, і пашкадаваў іх, і аздаравіў хворых іх. Калі настаў вечар, падышлі да яго вучні яго, кажучы: «Месца тут пустыннае, і час ужо позні. Адпусці людзей, каб, пайшоўшы ў селішчы, купілі сабе харчоў». Ісус жа сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «Не маем мы тут нічога, толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён гаворыць: «Прынясіце мне іх сюды». І пасля таго, як загадаў людзям узлегчы на траву, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбіны, зірнуў на неба, дабраславіў і паламаў, і раздаў вучням хлябы, а вучні людзям. І елі ўсе, і наеліся, а з астаткаў сабралі 12 поўных кашоў. Людзей жа, што елі, было каля 5000, апрача жанчын і дзяцей. І адразу ж загадаў вучням сесці ў лодку і выправіцца раней за яго праз мора, пакуль ён адпусціць людзей. І адпусціўшы людзей, адзін узышоў на гару маліцца. А калі звечарэла, адзін там заставаўся. А лодка ўжо адплыла на многа стадый ад зямлі, і кідалі яе хвалі, бо вецер быў супраціўны. А 4-й начной варце прыйшоў ён да іх, ідучы па моры. А вучні, бачачы, што ён ідзе па моры, напалохаліся, кажучы: «Гэта здань», ды ад страху закрычалі. Дык адразу звярнуўся да іх Ісус, кажучы: «Супакойцеся, гэта я, не палохайцеся». Пётр ж сказаў яму: «Господзе, калі гэта ты, загадай мне прыйсці да цябе па вадзе». А ён сказаў: «Ідзі». Дык Пётра, выйшаўшы з лодкі, пайшоў па вадзе і прыйшоў да Ісуса. Але, адчуваючы раптоўны вецер, спалохаўся і, калі пачаў тануць, закрычаў, кажучы: «Господзе, ратуй мяне». А Ісус, працягнуўшы руку, зараз схапіў яго і гаворыць яму: «Малаверны, чаму зняверыўся?» І калі ўвайшлі ў лодку, сціх вецер. А тыя, што былі ў лодцы, пакланіліся яму, кажучы: «Сапраўды ты сын Божы».
І калі пераправіліся, прыйшлі ў зямлю Генезарэцкую. І калі даведаліся пра яго людзі з таго месца, абвясцілі па ўсім тым наваколлі, і ўсе прынеслі да яго немачных і прасілі яго дакрануцца хоць да краю шаты яго. І тыя, хто толькі дакранаўся, рабіліся здаровымі.